Калапс на беларуска-польскай мяжы са сведчанняў відавочцаў чаканне выезду можа цяпер расцягвацца болей, чым на 3 сотняў. Станам на 8 гадзіну раніцы ў чарзе на выезд у Польшчу на адзіным дзейсным пункце пропуску Берасце назбіралася 2255 легкавых аўтаў і амаль паўсотні пасажырскіх аўтобусаў. У адмысловых чатах беларусы распавядаюць, што мінанне мяжы на легкавым аўце займае да 85 гадзінаў, на аўтобусах ад 17 да 20. Пры гэтым пасажыры зазначаюць, што кіроўцы аўтобусаў цяпер забараняюць пасажырам перасаджвацца за дадатковую плату ў транспарт, што стаіць наперадзе чаргі. А сярод прычынаў затрыманняў часта згадваюць падвышаны кантроль і допыты сілавікамі пасажыраў. Пры гэтым дзяржаўны мытны камітэт у вялізных чэргах на мяжы традыцыйна ўжо вінаваціць польскі бок. Маўляў, той некалькі дзён запар афармляе толькі 30% ад магчымай колькасці транспартавых сродкаў. Рэжым плануе ўзяць кантроль над усімі мабільнымі прыладамі ў краіне. Белпол апублікаваў дакумент, згодна з якім у Беларусі ўвядуць сістэму абавязковай рэгістрацыі імэі, унікальнага нумару кожнага тэлефона. Прычым займацца гэтым будзе так званы прэзідэнцкі спартовы клуб, кантраляваны Дзмітрыем Лукашэнкам. Усе ўвезеныя на тэрыторыю краіны мабільныя тэлефоны мусяць праходзіць платную рэгістрацыю праз структуру падкантрольную прэзідэнцкаму спартоваму клубу. Калі праект будзе рэалізаваны, арганізацыя атрымае кантроль над мабільным рынкам, мільённыя даходы ад рэгістрацыі прыладаў і доступ да вялікіх аб'ёмаў асабовых звестак карыстальнікаў. Гэткую сістэму падгледзелі ў Таджыкістане, куды дэлегацыя клубу ездзіла напярэдадні. Паводле Белполу, увядзенне такіх захадаў дазволіць уплываць на рынак тэхнікі, абмяжоўваючы доступ канкурэнтам ці шэраму імпарту, а таксама прывядзе да абсалютнай лічбавай улады рэжыму. У аб'яднаным пераходным кабінеце чакаюцца новыя прызначэнні. Як паведамляе выданне «Наша Ніва», імёны новых чальцоў ураду ў выгнанні агучаць 9 жніўня на канферэнцыі «Новая Беларусь» у Варшаве. З інфармацыі нашай Нівы на канферэнцыі ў Варшаве будуць агучаныя імёны прадстаўніка АПК ў культуры і ў замежных місіях кабінету. Раней стала вядома пра прызначэнне на пасаду прадстаўніка ў эканоміцы і фінансах. На гэтае месца прапанаваная эканамістка Аліса Рыжычэнка. Ейную кандыдатуру падтрымала і каардынацыйная рада. Еўракамісія расследуе серыю рэйсаў кампаніі «Белавіа» з Менску ў лівійскі Бенгазі. У Брусэлі мяркуюць, што гэтыя палёты могуць спрыяць новай хвалі нелегальнай міграцыі ў краіны Еўразвязу. Што рэжым у Беларусі мог прыдумаць разам з саюзнымі для Расіі ўладамі ва ўсходняй Лівіі? Спікер каардынацыйнай рады і намеснік кіраўніка НАУ Артём Брухан пракаментаваў у эфіры студыі «Белсат». Арбіта Крамля, у которой трымаецца Александр Лукашенко, яна цалкам супадае для выбудоўвання адносін з такімі ж краінамі, якія з'яўляюцца фактычна донарамі нестабільнасці ў рэгіёне. І сапраўды вось такое выбудоўванне адносін з Лівіяй, з Хафтарам, гэта таксама можа сведчыць пра нейкую падрыхтоўку для больш шырокага міграцыйнага крызіса, для падрыхтоўкі яго, ці фактычна можа быць нават нейкіх больш такіх сур'ёзных сувязяў, звязаных як з гандлем і зброяй, з міграцыйным крызісам і іншымі справамі, якія могуць дэстабілізаваць сітуацыю на мяжы з Еўрапейскім Саюзам. Толькі за першы квартал 2025 года Польшча дэпартавала 326 грамадзянаў Беларусі, паведамляе сайт памежнай аховы краіны. Пры гэтым, згодна з інфармацыяй польскіх памежнікаў, толькі ў дачыненні 23 беларусаў была скарыстана працэдура прымусовага выстаўлення, астатнія пакінулі тэрыторыю Польшчы добраахвотна. Прычынаў, паводле якіх у дачыненні беларусаў найчасцей прымаецца пастанова аб дэпартацыі, ведамства не прыводзіць. Такім чынам, у колькасці дэпартацыяў з Польшчы за першыя 3 месяцы 2025-га беларусы занялі другое месца. Часцей з краіны выслалі толькі грамадзянаў Грузіі. Прэзідэнт Турцыі Рэджэп Таіп Эрдаган наведае Кіеў у найбліжэйшыя дні. Пра першы з моманту пачатку поўнамаштабнай расійскай агрэсіі візіт Эрдагана ва ўкраіну паведамляюць мясцовыя СМІ са спасылкаю на украінскага амбасадара ў Анкары. Прыезд Эрдагана, магчыма, супадзе з візітам ва ўкраінскую сталіцу спецпасланніка амерыканскага прэзідэнта Кіта Келага. Пры гэтым іншы пасланнік Трампа Стыв Уіткаф найверагодней у сераду ці чацвер скіруецца ў Маскву на сустрэчу з Пуціным. Серыя візітаў праходзіць на фоне блізкага заканчэння гучнага ультыматуму Трампа на адрас Расіі.
Ранее американскі прэзідэнт заявіў, што калі да пятніцы 8 жніўня Владзімір Пуцін не прыпыніць баявых дзеянняў, то ЗША пяройдуць да больш жорсткіх крокаў у дачыненні Масквы. У прыватнасці ўвядуць узмоцненыя санкцыі супраць Расіі і яе гандлёвых партнёраў. Цягам вечара і ночы расійскія войскі атакавалі ўкраіну балістычнай ракетай «Іскандер-М» і 46 беспілотнікамі розных тыпаў. Збіць ці знядзеяць удалося 29 БПЛА, адзначылі ў штабе паветраных сілаў ЗСУ. Наймацнейшы удар з моманту пачатку вайны зазнаў горад Лазавая Харкаўскай вобласці. Там пад атаку шахедаў трапіў чыгуначны вакзал. Адзін чалавек загінуў, што найменей 10 параненыя, сярод іх дзеці. Пашкоджаны таксама жылыя дамы і інфраструктура. Частка гораду засталася без вады і электрычнасці. У Запорожскай вобласці ў выніку расійскіх абстрэлаў за апошнія сотні загінулі 4 чалавекі, паведамляюць мясцовыя ўлады. Працаўнікі следчага камітэту знішчылі маштабную партыю наркотыкаў. Больш за 350 кілаграмаў гераіну было спалена ў печах аднаго з прадпрыемстваў. Як паведамілі ў ведамстве, гераін быў выняты ў межах расследаванняў некалькіх крымінальных справаў. Большая частка, 320 кілаграмаў, канфіскаваная ў 4 грамадзянаў Ірану, якія намагаліся зарганізаваць са сваёй краіны праз Расію і Беларусь канал пастаўкі гераіну ў краіны Еўразвязу і Вялікую Брытанію. Установлено, что особо опасное наркотическое средство было ввезено в Республику Беларусь под видом поставки соков и газированных напитков из Ирана транзитом через Российскую Федерацию. В дальнейшем опасный груз размещен в одном из складских помещений на территории Минска. Героин был замаскирован в коробках из-под сока. Партия наркотиков была предназначена для дальнейшей поставки в страны Евросоюза и Великобританию, а Беларусь выступала в качестве перевалочного пункта. Падатковая служба і міліцыя правялі рэйд па папулярнай вуліцы Зыбіцкай у Менску. У выніку ў 2 установах выявілі сур'ёзныя парушэнні працоўнага заканадаўства. У абодвух рэстаранах знайшлі праблемы з парадкам прыёму наяўных грошай, няпоўным адлюстраваннем выручкі ў падатковай справаздачнасці, заробкі выплочваліся ў канвертах, а таксама ва установах парушалі парадак закупу тавараў. У адным з рэстаранаў знайшлі кухара-замежніка без патрэбных дакументаў, а ніводзін з працаўнікоў не змог пацвердзіць афіцыйнага працаўладкавання. Чарговае дарожна-транспартавае здарэнне з удзелам электрасамакатнікаў адбылося ў сталіцы. 2 дзяўчынкі ва ўзросце 10 і 11 гадоў праязджалі праезную частку на рэгуляваным пешаходным пераходзе, дзе іх збіла машына. 55-гадовы кіроўца аўтамабіля «Нісан» пры павароце налева не саступіў дарогі 2 падлеткам, якія перасоўваліся на адным самакаце, што забаронена правіламі дарожнага руху. У выніку здарэння адна з непаўналетніх была дастаўлена ў медычную установу для абследавання. У ДАІ нагадваюць, што карыстацца электрасамакатамі дзецям да 14 гадоў дазволена толькі ў жылых дваровых тэрыторыях або пешаходных зонах. Дзе найбольш выгадна купіць гародніну і садавіну? На рынку ці на сайце прыватных абвестак «Куфар». На апошнім, дарэчы, дастаткова смачных прапановаў, калі хто не ведаў. Журналісты нашага інтэрнэт-парталу параўналі цэны на куфары і менскай камароўцы. Гэтак агуркі на камароўцы каштуюць ад 3 рублёў 9 копеек за кілаграм. На куфры мінімальны кошт 3,5. Салодкі перац, прычым не самы эстэтычны, на рынку будзе ад 6,5 рублёў. На інтэрнэт-партале ізноў танней. Ад 5 рублёў, што праўда не ў Менску, а ў Шчучыне. Кошты на бульбу на куфры таксама стартуюць з ніжэйшай адзнакі ад 1 рубля. На камароўцы ад 2 рублёў 9 копеек. Што наконт памідораў, лісічак, клубніцаў ды іншых ягадаў чытайце на нашай інтэрнэт-старонцы belsat.eu. Гэта былі галоўныя навіны на гэтую гадзіну. Заклікаю вас ставіць падабайкі пад трансляцыяй, а таксама падпісвацца на нашы сацыяльныя сеткі, калі для вас гэта бяспечна. Поўны агляд падзеяў дня глядзіце ў вечаровым выданні праграмаў «Аб'ектыў» і «Студыя Белсат». Я ж з вамі развітваюся, беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.